І раптам глядзяць нашу праграму, мы гаворым тут пра алкаголь, пра чарніла, і там падумаюць, яны што там? Несумненна, ёсць розны узровень успрыняцця гэтых нацыянальных каштоўнасцяў. Оно как бы их стимулирует для того, чтобы они ушли, вот, а вы на это смотрите с теплотой. У першую чаргу я не такі пессимист. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць – гісторык, кінадакументаліст, супрацоўнік Інстытута гісторыі Ягор Сурскі. Добрый дзень, спадар Ягор. Вітаю. Тут, можа быць, гледачы адразу зацікавяцца от гісторык, кінадакументаліста. У нас такая дзіўная карціна на стале ляжыць. Справа ў тым, што спадар Ягор ужо так на такім узроўні прафесійным, але не звязаным з яго прафесійнай дзейнасцю з такой звычайнай, займаецца вывучэннем беларускага смачнага і таннага віна, пладова-ягадных він. Так вось, я ведаю, што, скажем, нацыяналісты розных краін кажуць, што вот калі ты сапраўдны нацыяналіст, ты павінен харчавацца толькі ў адпаведнасці з нацыянальнай кухняй, нацыянальныя стравы ўжываць, нацыянальныя напоі піць. Это такі складнік, а можа і сама нацыянальная ідэя. То можа і ў нас так? Несумненна, нацыянальная ідэя – гэта адметнасць пэўная. І задача любога, заўзятара, прыхільніка нацыянальнай ідэі гэтую адметнасць вышукваць, падкрэсліваць, вызначаць нават, вось, у залежнасці ад сітуацыі. І я, несумненна, знаходжу яе таксама вось у маім хобі, калекцыянаванні, як вы сказалі, пладовага, таннага, смачнага, хаця ў народзе безліч назваў розных. Асноўная назва чарніла. Як з языка знялі. Вядома, так. І некалькі версій цікавых існуе, чаму чарніла. З аднаго боку, вось, ёсць меркаванне, што было такое віно, якое называлася чары Ніла. Вось, і паколькі ёсць пэўная сугучнасць, ад гэтага і пайшло. Я не магу гэта пацвердзіць, у мяне няма такога віна ў калекцыі. А іншая версія – гэта тое, што колер, і вось гэта такая густата фарбы, яна нагадвае атрамент. Вось, і гэта другая версія. Чаму так пачалі называць чарніла, што можна літаральна заправіць асадку і пісаць. Дарэчы, такой назвы вось анекдатычная гісторыя, калі беларусы на нейкіх будоўлях былі ў Расіі яшчэ ў савецкія часы, і яны там запыталі, а где тут можна купіць чарніла? Вось. І людзі не ведалі, не зразумелі і адправілі іх кудысьці, а яны прыйшлі, там канцылярскія тавары. Што вось это сапраўды пэўная такая адметнасць, што гэта так павялося, што называюць толькі ў нас. Атрымліваецца, вот мне в прынцыпе неяк так крыху дзіўна, ўсё ж такі да нацыянальнай ідэі, ладно, там дранікі там ці яшчэ якія-небудзь там свіныя вушы, можа быць там і сапраўды складнік нацыянальнай ідэі, там, ці кода беларуса, як кажуць, а чарніла, наколькі яно ўсё ж такі, вот гэтае віно, яно можа мець дачыненне да вот этой нацыянальнай асаблівасці беларусаў, апроч таго, што назва такая вот свая. Ёсць, канешне, пэўныя такія і гістарычныя перадумовы. Вось такім нечаканым для мяне было сапраўды вызначыць, што апроч Беларусі гэты напой, ён яшчэ распаўсюджаны быў, і дагэтуль у Польшчы, дастаткова шырока, у суседняй Літве, і таксама часткова в Украіне ёсць пладовыя віна. І гэта вось, як ні дзіва, супадае з арэолам былой Рэчы Паспалітай. Вось такая тэрыторыя, увогуле шмат такіх даследаванняў, калі сапраўды вызначаюць вось гэтыя
алкагольныя густы людзей. І вось мы неяк сапраўды выбіваемся з этой мапы, там гарэлка, піва, віно, на якой, у прынцыпе, вся як бы еўрапейская цывілізацыя, так яна вызначаецца гэтымі напоямі. Мы вось неяк сапраўды выбіваемся, і тут шмат такіх як бы гістарычных перадумоваў, што раней алкаголь, гістарычна алкаголь, ён все ж таки не быў такім моцным, як сёння. Тое, што мы маем на ўвазе пад моцнымі алкагольнымі напоямі, яны насамрэч такімі моцнымі не былі. Ну і спалучэнне вось гэтай мясцовай сыравіны, тое, што фарміруе вось гэтую старадаўнюю традыцыю настоек розных, налівак, ратафій і гэтак далей. Гэта, несумненна, падкрэслівае вось, што гэта такі атрыбут уласна беларускі, і я лічу, што Беларусь все яшчэ знаходзіцца ў пошуках вось свайго такога уласнага алкагольнага бренду. А чаму б гэта не магло быць пладовае віно, тым больш, што ёсць сапраўды вельмі такія, і для мяне асабіста яскравыя і якасныя напоі вось у гэтым шэрагу. Это сапраўды магло б працаваць на перспектыву. А когда встречается первое упоминание, о вине, водор мяты, первый водор мяты в истории, мировой истории алкоголя, он когда появляется? Уласна, гэта як бы будзе наш бренд, але калі параўнаць, бліжэй, канешне, гэта вермуты. Вось да гэтай катэгорыі напояў у нас такая вытворчасць, яна як бы пасляваенныя часы развіваецца, і па сваёй калекцыі я ведаю, што проста самая старая бутэлька поўная, гэта мінская янтарная 1967 году вытворчасці. Просто калі мы будзем шукаць ранейшыя адпаведнікі, то гэта вось, як я казаў, наліўкі, пэўныя настойкі будуць таксама, скажам, мацаваныя напоі і з утрыманнем спирту, але яны не настолькі моцныя, як тая ж гарэлка. То есть настойка – это бабушка чернил? Дарэчы, вось нечаканым для мяне у нас такім вядомым і легендарным з'яўляецца віно пладовае крыжачок. Вось, і недавно мне вось таксама калекцыянер, ён прыдбаў старую такую этыкетку, і там яно называлася лявоніха. Вось, і тыя ж самыя як бы выявы на ёй былі, як і на крыжачку. І гэта была наліўка мацнейшая, што вось я так вызначыў, што хутчэй за ўсё гэта вось была, напрыклад, маці крыжачка. Вось, гэты напой. Што пэўная пераемнасць ёсць, нават нягледзячы на тое, што такія стэрэатыпы існуюць моцныя, што там таксама ёсць свая традыцыя, свая культура, свая пераемнасць, свае пэўныя такія стандарты якасці. А есть какое-нибудь исследование о том, как рецепты местные, традиционные наливок и какого-то не сильного алкоголя стали частью, вошли в рецептуру ликероводочных заводов Белорусской Советской Социалистической Республики? На жаль, таких даследаванняў трэба адзначыць, што няма, хаця ёсць гісторыкі, якія ўвогуле займаюцца гісторыяй беларускіх напояў, у тым ліку алкагольных, можа, перадусім алкагольных, таму што алкаголь – гэта частка нематэрыяльнай культурнай спадчыны кожнай краіны, і яе даследуюць, это натуральна. І тым больш, што я бачу і сёння вось вяртанне да гэтых традыцый такіх, чаму з'явіліся старкі, чаму, напрыклад, вось дзяржава пачала рабіць напой пад назвай самагон, хаця ён як бы сама канцэпцыя самагона супярэчыць прынцыпу, што дзяржава пачала рабіць дыстыляты. Я лічу, што мы сапраўды перажываем пэўнае такое зараз адражэнне вось такіх традыцыяў вырабаў алкагольных, і гэта з'яўляецца для мяне таксама прыкметай такой нашай самастойнасці і незалежнасці, таму што вось як бы на шляху вось такога пошуку бренду алкагольнай вытворчасці гэта ўжо свой шлях, ён адметны, ён адрозны.
ад іншых краінаў, і ён несумненна з'яўляецца таксама такім чыннікам суверэнітэту для мяне. Я хацеў спытацца, ці з'яўляецца прыкметай тое, што дзяржава пачала выпускаць самагон, такой прыкметай мяккай беларусізацыі, але тут пайшлі яшчэ далей, аказваецца, гэта прыкмета такое і складнік, ці доказ суверэнітэта і незалежнасці. Несумненна, і сапраўды адбываецца такая як бы лібералізацыя, можна сказаць, і ўвогуле алкагольная, таму што былі такія абмежаванні, што нельга было захоўваць больш, чым 15 літраў, напрыклад. Так? Па-другое, вось проста магчымасць з'явілася атрымаць ліцэнзію на вытворчасць самагонкі, нейкага мясцовага напою, і такія самыя буйныя аграсядзібы, турыстычныя комплексы, яны такія ліцэнзіі атрымалі. Я, калі не памыляюся, лічба такіх ліцэнзіяў, яна як бы ўжо пераваліла за 30, здаецца. І тое ж самае адбываецца вось у асартыменце тых напояў, якія на паліцах крамаў з'яўляюцца, якія як бы вось куды як бы накіравана вытворчасць дзяржаўная, вось такая харчовая вытворчасць перадусім. І я магу пацвердзіць, зрабіць вось такую выснову сапраўды, што пэўная такая алкагольная лібералізацыя, яна адбываецца менавіта зараз. Спадар Ягор, вось людзі, якія даўно, скажем, глядзяць нашу праграму, прывыклі да таго, што тут сур'ёзныя госці, там філосафы, мысляры, там ці яшчэ хто там сур'ёзна разважаюць на тэму нацыянальнай ідэі, і раптам глядзяць нашу праграму. Мы гаворым тут пра алкаголь, пра чарніла, і там падумаюць, яны што там, вядучыя гэтыя з бадуна, там, ці што, ці чаму такое тэма. Таму да вас, вот, як да гісторыка, що ж такі пытанне сур'ёзнае. Наколькі усур'ёз мы можам разглядаць вось тэму нацыянальных напояў, алкаголю і таго ж самага, выбачаюся, чарніла у звязку з развагамі пра беларускую нацыянальную ідэю? Перадусім, калі вось мы разглядаем беларускую нацыянальную ідэю, несумненна ёсць розны ўзровень успрыняцця гэтых нацыянальных каштоўнасцяў. Адзін узровень для гісторыка, для творцы, для мастака, для філосафа. Іншы ўзровень успрымання гэтых каштоўнасцяў будзе для звычайнага чалавека. Вось. І тут як бы, спалучэнне гэтых задач, што звычайны чалавек, напэўна, павінен успрымаць і шанаваць такія важныя, агульныя атрыбуты нацыянальных каштоўнасцяў, але нацыянальная ідэя, яна таксама, як бы увасабляе шмат рысаў розных, і гэта у адным шэрагу павінны стаяць тая ж там і бакштанка для кагосьці, як вось гэты сімвал нацыянальнай ідэі, ці той жа крыжачок, вось, ці там капанне бульбы гачыкам. Калі вы самі, як бы вызначаеце канцэпцыю перадачы як пошук, вось, дык нацыянальнай ідэі, так, то мы павінны яе, напэўна, паўсюль шукаць, таму што гэта вось такая задача і нашай суверэннай дзяржавы і паасобных творцаў, якія гэтым, займаюцца на працягу ўсяго жыцця. Я сабе ўяўляю зараз вот пасяўная, па полі ездзіць трактар «Беларусок», на ім там які-небудзь Пятро за стырном сядзіць, да яго нясе сваю нацыянальную ідэю, там, да прыкладу, Сергей Дубавец падыходзіць, там, говорю, Пятро, ідзі сюды, я прынёс табе нацыянальную ідэю, кажа тое, што агучыў у нашай праграме. Запражы свайго д'ябла! І Пятро глядзіць на яго. Ці там, скажем, Глобус падыходзіць і кажа, барані сваё! Сама так, как бы, да, бараню, там, ці Зміцер Дашкевич, жыве Беларусь! Жыве. И тут приходит Егор Сурский и говорит, а давай-ка с тобой, Петро, по стаканцу чернила. От национальная идея. Калі оно называецца спадчына, напрыклад, ці калі оно называецца родны кут, а такія як бы напоі ёсць
у маёй як бы калекцыі. Я думаю, ну, можа, што я не ўпэўнены, але ёсць такія сумневы, у каго больш магчымасці вось знайсці такую як бы агульную мову, так, у гэтай сітуацыі. Вось. І маё такое зацікаўленне і калекцыянаванне вось пачалося менавіта вось такога стаўлення, ну, нефармальнай такой інтэлігенцыі да гэтага напоя, такой як бы, ну, з іроніяй, з сарказмам трошачкі, але і з такой павагай. Я маю вось на ўвазе вашага сябра Ігора Варашкевіча вось сваімі такімі паводзінамі, што нават у некаторых сітуацыях яны менавіта абіралі гэты напой. Гэта вось мяне так, ну, пачало натхняць. Сапраўды, што гэта можа быць такім як бы перадусім атрыбутам калекцыянавання, што я вось гэтыя, ну, артефакты павінен зберагчы і захаваць. І гэта я ўжо, ну, як бы рабіў на працягу ўжо больш, чым 10 год калекцыянавання, і таксама нечаканым для мяне было, што ў калекцыі пачалі з'яўляцца вось тыя экспанаты, артефакты вось ранейшыя за гэты час, калі я пачаў калекцыянаваць, таму што я думаю, хто зберагае, хто як бы займаецца гэтым, дзе можна ўвогуле, ну, каго знайсці такую калекцыю. І калі я сустрэўся вось у выніку гэтага майго хобі з такім таксама калекцыянерам моцных напояў, у якога неверагодная там калекцыя, і ён сказаў, што вось мы калі б так размаўлялі ўвогуле пра прыроду калекцыянавання, ён сказаў, што ведаеш, вось на 100 маіх бутэлек, што я калекцыяную, трапляецца адна твая. Вось, і я як бы зразумеў, што, ну, прынамсі, вось калі казаць пра спецыфіку калекцыянавання, то гэты як бы прадмет калекцыянавання, ён, ну, слушна быў абраны. Тым больш, што шмат было звязаных сапраўды такіх гісторый вось як бы з калекцыянаваннем, што абмяркоўвалі на самым высокім дзяржаўным узроўні ўвогуле, і стаўленне да гэтага напою хацелі забараніць, спыніць вытворчасць. Тое ж самае, што я казаў, калі былі знятыя гэтыя абмежаванні на захоўванне. Таму як бы, ну, мне гэта перадусім падабаецца як канцэпт такі вось, ідэя калекцыянаваць. Я, ну, шмат знайшоў такога ўхвалення, такога спагадлівага стаўлення, калі людзі самі пачалі дапамагаць і дасылаць там, вось у цябе ёсць такое ў калекцыі, там ці такое. Ну, і нават некаторыя пачалі і самі калекцыянаваць, наткніліся гэтым. Вось. У нас... Можна я коротко? Що ж таки, я разумею, што з дапамогай спадчыны ў шклянцы вы хутчэй знойдзеце агульную мову з шараговым беларусам, чым там Дубавец, там, ці Федута, ці Акудовіч, але ўсё ж таки, апракінуўшы па шклянцы спадчыны, ці там яшчэ што-небудзь там водара мяты, якую ідэю, вот ўсё ж таки, што вы потым скажаце гэтаму умоўнаму трактарысту Пятру? Ну, я скажу тое ж самае, ну, што вось як бы тут галоўны вынік, калі як бы мы знойдзем вось гэтую агульную мову, гэта і ёсць тым вынікам, але я просто, ну, вярнуся да гэтага, што узровень успрыняцця нацыянальных каштоўнасцей ён розны просто. Ён нават можа на такім як бы асабістым узроўні кожнага чалавека будзе адрозніцца ў залежнасці ад гісторыі сям'і, ад пэўных такіх акалічнасцяў, перыпетыяў жыццёвых, мясцовасці, пражывання, прафесіі, працы. Ну, і ўсё ж такі, вяртаючыся да адметнасці, гэтая агульная як бы ідэя, яна будзе зразумелай, таму што сапраўды гэта наша адметнасць, і такім чынам нейкую камунікацыю можна выбудоўваць і сацыялізацыю. Алкаголь таксама гэта ж частка сацыялізацыі, і такім чынам можна глядзець, што сацыялізацыя яна адбываецца таксама ў звязку вось і з кантэкстам, у якім мы камунікуем з рознымі людзьмі. І гэтыя фарматы такія застольныя, яны абсалютна розныя. Як бы, і гэта, ну, як бы асобная гісторыя. Это можна займацца гэтым даследаваннем
бясконца, і гэты як бы працэс сацыялізацыйны ён адбываецца. Вот вопрос, когда спрашиваешь здесь вот в Беларуси, в Минске, мне когда начали говорить о том, что есть вот такое специальное белорусское там картофельно-тыквенно-капустно-свекольное вино, вот, всегда разговор о нем был такой с сарказмом, с пренебрежением и с некоторой такой вот неприятием. И, в общем, вот это неприятие, мне показалось, оно очень сильно совпадает с общим отношением белорусов к своей идентичности, вот к себе. Да, то есть, вот это вино, они, когда на него смотрят, я так себе представляю, белорус, когда видит это вино, он решает, вот, что все-таки я стану лучше поляком, или там, я стану лучше литовцем, или стану я лучше русским. Для него это такой символ вот всего этого вот, всей белорусскости, вот всего негативного, что в ней есть, что это такая северная страна, что здесь вот бедно, что здесь тирания, что здесь авторитаризм постоянный, там один тоже президент 25 лет сидит. И это все как-то вот, все это вместе, оно вот сливается вот в образ этой бутылки, дешевой, скорее всего, если выпьешь, то отравишься, невкусной. И, в общем, эта бутылка вот вина, она символизирует бедность, бесправность, холодность, какую-то вот свое вот общее какое-то вот неудачное положение белорусов. Вот. И люди от этого отказываются. А вы же говорите, что это можно коллекционировать. Это какое-то, получается, вот двойное какое-то отношение. Вот общий белорус, когда на это смотрят, им это не нравится, оно как бы их стимулирует для того, чтобы они ушли. Вот. А вы на это смотрите с теплотой. И, в общем, вот как бы вы прокомментировали? З гумарам, з цеплынёй, несумненна. Ну і у першую чаргу я не такі песіміст вось, адносна сваёй краіны. І, шчыра кажучы, я як бы не хацеў, вось, каб у мяне асабіста быў такі выбар, як бы абраць іншую краіну, па-за маёй як бы радзімай. І чаму як бы вино пладовае, канешне, вось часам самі вытворцы яны крыўдзяцца, вось што мы робім нармальны, добры, якасны напой з мясцовай сыравіны, з мясцовых прадуктаў. Вы ж ведаеце, напэўна, што зрабіць віно куды цяжэй, напрыклад, з вішнёвага соку, так, ці суніцаў, ці з маліны, так, ці загрэз, то такія віны ёсць, і яны на вельмі такім высокім якасным узроўні. Дык такое віно нашмат цяжэй зрабіць, чым тое ж вінаграднае. І вось ты ж вытворцы крыўдзяцца, што мы робім нармалёвы напой, але мы не можем перадолець вось гэтыя стэеатыпы, якія вы назвалі, якія існуюць адносна. Слушайте, правильно я понимаю, что общие производители белорусской национальной идеи здесь, вот, там, допустим, Глобуса, да, и производители вина из вишневого сока, они примерно вот в одном положении, да, и в отношении тех и в отношении других белорусы говорят, не надо, это все плохо, гадко и отвратительно. Ну, коли як бы... есть, грубо говоря, Адам Глобус нашел бы очень быстро общий язык с технологом производства малинового или как там крыжовникового и вот клубничного вина где-нибудь вот, не знаю, в Гродненской области. Ну, вы ведаете, было и такое, что, скажем, выкарыстоўвалі творчасці мастакоў у афармленні этыкетак таких адметных, вось светлай памяці Міхала Немпадысту, таксама такая, вельмі важная вось фігура для беларускай нацыянальнай культуры. Таксама распрацоўваў такія, як бы этыкеткі. Просто, ёсць тое ж самае, ведаеце, творчасць Рыгора Барадуліна, наколькі яна спалучала і прафанна, і сакральна. Вось. І таму ён як бы і быў вось такім, як бы і застаецца такім непераўзыдзеным прыкладам, калі гэта вось все настолькі арганічна, цэласна спалучаецца і павінна у прынцыпе спалучацца. Просто тут як бы гэта была вось задача пасільная аднаму чалавеку, генію, так. Вось, а калі казаць пра асобных творцаў, дык іх могуць проста такія мэты, яны могуць разам дадаваць і дапамагаць адна
адной, і калі вы вось такую ўжо тэрміналогію постмадэрнізму выкарыстоўваеце, што вось вытворцы нацыянальнай ідэі, ці як я таксама называў вось тых, хто прыдумляе гэтыя назвы, што гэта тэхнолагі чалавечых душ, што сапраўды, гэта не так проста вось прыдумаць такі як бы нацыянальны міф ці нейкую легенду, як той же Крыжачок. Смотрите, получается очень важный момент так для себя. То есть, получается, это так, технический вопрос. То есть, вот эти все вина, на самом деле, вот когда мне про них в Беларуси говорили, мне говорили, что это низкокачественное, с высокой вероятностью отравиться, и, в общем, это признак нищеты. Вы же говорите, что вот крыжовниковые вина, они на самом деле интересные, и если бы не это негативное отношение вот общее, которое здесь сложилось, то, в общем, наверное, бы им можно пить. Я правильно понимаю, что это какой-то качественный продукт? Быў розны перыяд. Калі браць просто вось, як бы сучасную вось традыцыю, як бы да якой мы прыходзім, і браць увогуле ўвесь гэты адмежак часу вось незалежнай краіны Беларусі, там былі розныя абсалютна перыяды. Гэта і часы перабудовы, калі ўвогуле антыалкагольныя кампаніі і алкаголь з'яўляўся дэфіцытам, і на гэтай як бы хвалі была знішчана і вытворчасць, гэтай магутнасці былі страчаны. А пазней пачатак 90-х, вось гэта пра тое, што вы казалі, калі можна было атруціцца, так, але хутчэй можна было атруціцца іншымі, як бы напоямі, якія проста прыходзілі на наш рынок, і які невядома было, як спажываць той же спірт раяль, напрыклад, які, вось, таму, як бы гэта, тое, што вы сказалі, гэта, хутчэй, гэта 90-е. Сапраўды, вось, у сэнсе спажывання алкаголю яны былі такімі, як бы небяспечнымі. То есть, если сейчас я куплю бутылку, а может быть несколько, там, допустим, малиновые, крыжовниковые, вишневые, яблочные, тыквенные белорусские вина, и буду их потреблять, то в общем... У звычайным там супермаркете. Да, то в общем вероятность отравиться не будет. Мы не робім рекламу, правильно, і я могу подзяліцца вось пасля запісу і сказаць менавіта вось, што сапраўды, на мой погляд, вось адпавядае такім стандартам. Нават з таго шэрагу, які вось вялізнага стаіць на паліцах у супермаркеце, таксама трэба ведаць, што выбраць. Там ёсць свая несумненна, як бы такая, градацыя, так, якасці, стандарту, як і ў кожным віне. Вы можете у любой краіне купіць таннае вінаграднае віно ў картонікавых нейкіх пачках, так, вось, і можете там купляць на аукцыёнах за нейкія несусветныя грошы. То есть, вот если ситуация развивалась бы совсем все хорошо, вот с Беларусью, с белорусским суверенитетом, независимостью, развитием национальной культуры, то на рынке должны были бы появиться крыжовниковые, малиновые и тыквенные вина премиум-класса. Яны з'яўляюцца, і гэта проста, як бы такі працэс, які ідзе, што я веру і я спадзяюся, што сапраўды такія брэнды алкагольныя, яны ёсць, яны існуюць, але яны яшчэ будуць з'яўляцца. І шмат што залежыць яшчэ ад культуры спажывання, а не ад самога, як бы, напою. І вось тут таксама бракуе гэтай культуры спажывання. Это табе не з гарла бутэльку чарніла адразу за крамай раздушыць пляшку, кажуць. Так. Такім чынам, ўсё ж таки так спрабуючы падвесці вынік. Тое ж самае, да прыкладу, пладовае віно. Гэта вот сабралася, як параіла Алена Анісімна мне у праграме, каб сабраць экспертаў, такі за круглым сталом абмяркоўваюць, сядзяць сур'ёзна беларускую нацыянальную ідэю спрабуюць сфармуляваць. Тут прыходзіць Ягор Сурскі, там са скрыняй добрага беларускага віна, і што? Вот ён кожнаму там налівае па шклянцы і кажа, вось гэта дапаможа нам сфармуляваць нацыянальную ідэю, ці ставіць вот так на стол і кажа, што вы тут спрачаецеся, вось яна нацыянальная ідэя.
по-рознаму і такім чынам недавно вось таксама я спрычыніўся да таго, што коктейлі на аснове і само пладовае віно з'явілася ў меню сталічнага рэстарана, і там такая дэгустацыя адбывалася, вось як вы казалі. Але тут, як бы, любыя сродкі, яны эфектыўныя, яны добрыя. І калі, нема вось такога і не павінна быць адзінага вось вытворцы, як вы сказалі, нацыянальнай ідэі. Гэта павінны быць розныя людзі, яны выкарыстоўваць розныя элементы. Гэта і дзяржава, гэта і творчыя асобы, гэта і звычайныя людзі. Яны таксама з'яўляюцца, як бы, удзельнікамі, творцамі гэтага працэсу. І як гэта выяўляецца, на прыкладзе пладовага віна таксама, таму што гэта з'яўляецца, на маю думку, і такім своеасаблівым брэндам і нейкай такой адметнасцю, якой няма ў іншых краінах. Магчыма, за гэтым як бы будучыня алкагольнай вытворчасці, прынамсі, і пэўныя такія перспектывы ёсць. То есть главная проблема вот малиновых и крыжовниковых вин не в том, что они из крыжовника и из малины, там, с добавлением тыквы, а в том, что вот в общем отношении белорусов к себе. Да, к своей культуре, к своей стране. Как только оно начнет меняться, все эти вещи перестанут быть дешевыми и страшными, они станут более-менее приличными. У тым ліку маркетинг таксама, так, знешні выгляд, дизайн. Вось. Дизайн мне нравится. Все хорошо. Ёсць удалыя прыклады, вось. Ёсць і такія, як бы, канешне, калі дадаць маркетинг, калі этыкетку будуць распрацоўваць адмыслоўцы, то тады, я думаю, можа быць лепшы вынік. Такім чынам, ўсё ж такі нацыянальных ідэй павінна быць шмат, як і розных він на паліцы ў краме, ці гэта адна нейкая мусіць быць нацыянальная ідэя, як адно назва для ўсіх він чарніла? Я за такую разнастайнасць нацыянальную. Я лічу, што беларусам вельмі пашанцавала, у іх багатая цікавая гісторыя, і пошукам вось гэтай адметнасці трэба займацца абсалютна на розных узроўнях. І сімвалаў, атрыбутаў, увасаблення гэтай нацыянальнай ідэі, іх можа быць безліч, але яны павінны грунтавацца на нашай гісторыі, на нашых традыцыях. Тым не менш, нацыянальная ідэя вось асабіста Ягора Сурскага. Яна якая? Я яе, напэўна, і сфармуляваў на пачатку, што яна ў нашай адметнасці, але гэтую адметнасць трэба шукаць, распрацоўваць, вызначаць, часам падкрэсліваць і адстойваць. А назва ёсць вот у вашай нацыянальнай ідэі? Нацыянальная ідэя. То есть не крыжачок? Як бы просто для мяне крыжачок гэта адзін з элементаў гэтай нацыянальнай ідэі. Дзякуй вялікі. Падарунак ад Еўрарадыё наша партнёра крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль Бай». Вось такі таксама сымбаль Беларусі, як і чарніла. Дзякуй. Піць чарнілы наўрад ці я буду з гэтага, але можа дадаваць у гарбату. Вось, таму што для чарніла іншы келіх павінен быць, напэўна, але мне вельмі прыемна. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Гісторык Ягор Сурскі, Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Ідэя X на Еўрарадыё.